Анжеліку Агурбаш на Еўрабачанні 2005 як бы не пусцілі ў фінал, але цяпер для фанатаў конкурсу яе песня «Love Me Tonight» і вычварны каралеўскі вобраз лічацца энцыклапедычнымі. Вы ж памятаеце такую спявачку, як Анжеліка Агурбаш. Зусім хутка зноў грымне Еўрабачанне, на якім Беларусь ніяк не будзе прадстаўлена. Давайте зараз успомнім нашых артыстаў, якія там выступалі, ці актуальныя іх нумары і песні сёння. У мінулы раз я распавядаў пра першапраходцаў Александру і Константина. Іх нумар быў мілы, натуральны, але яны занялі 19 месца з 22, таму ўжо на наступным годзе беларусы вырашылі кардынальна мяняць стратэгію, зрабілі стаўку на раскошу і гламур. Дык вось, другой спробай Беларусі пакарыць Еўрабачанне стала Анжеліка Агурбаш. Для шырокага гледача на той час яна яшчэ не была там папулярная, але да таго круцілася на сцэне. Спявала ў верасах, здымалася ў нейкім кіно, была мадэллю, удзельнічала і перамагала ў конкурсах прыгажосці. Але перамога ў нацыянальным адборы на Еўрабачанне запусціла яе ў космас. Прома-кампанія перад паездкай зрабіла яе самым абмярковым чалавекам краіны. Усе гаварылі пра то, якая яна багатая, якая ўплывовая, параўноўвалі з Пугачовай, называлі каўбаснай каралевы, абмяркоўваючы выгадны шлюб з бізнесменам Мікалаем Агурбашам. Хтосьці захапляўся, а хтосьці плюваўся ад песні. А вось працэс падрыхтоўкі да Еўрабачання быў як нейкі крыжовы паход. І ў нейкі момант адэкватнасць каманды пакінула пакой, таму што беларуская дэлегацыя ехала толькі перамагаць. Я нават чытаў, што загадзя быў распланаваны трыумфальны тур па ўкраіне і Расіі. Але нягледзячы на шалёную падрыхтоўку і каралеўскі шык, Анжеліка не прайшла ў фінал. Нумар быў вельмі яскравы. Падчас там выканання яна мяняла вобразы, з яе зрывалі сукенку, на сцэну выбегалі мужыкі і кідаліся ёй пад ногі. Але гэтага не хапіла. Яна заняла 13 месца ў сваім паўфінале. Затое яе сцэнічны вобраз трапіў у антытоп, 5 месца ў намінацыі «Самы недарэчны касцюм». Але тут ёсць цікавы нюанс.